вынікі рэферэндуму ў Кракаве. Ці гэта пачатак канца кар'еры Дональда Туска? Саламір Мэнсон хоча, каб мігранты прыязджалі працаваць у Польшчу, але агулам не хоча даваць ім грамадзянства. Серыя гучных дэпартацый замежнікаў з Польшчы. Што гэта азначае і як да гэтага ставіцца? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім Кірыл, і мы абмяркоўваем польскую палітыку. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Кірыл, прывітанне. Перад тым, як паразмаўляць пра нашы больш такія мігранцкія тэмы, давай узгадаем Кракаў. Там адбыўся рэферэндум. Нагадаю, што там, як гэта, скінулі, можна так сказаць, прэзідэнта горада Александра Мішальскага. І вакол гэтага зараз такія моцныя партыйныя палітычныя абмеркаванні. Давай распавядзем, што там адбылося. Так, сябры, лозунг «Vive la Revolution» можна, здаецца, памясціць у дэвіз каралеўскага слаўнага горада Кракаў. Перадусім хачу перадаць вітаночкі ўсім нашым кракаўскім гледачам і глядачкам. Ось, як вы ведаеце, мы былі ў вас у гасцях некалькі тыдняў таму, 2 тыдні перад вось гэтым рэферэндумам, які адбыўся ў Кракаве. Тады мы абмяркоўвалі надыходзячую, вельмі важную для горада падзею. Усё ж такі Кракаў — гэта другі па важнасці горад ва ўсёй Польшчы, былая сталіца гэтай краіны. І рэвалюцыя, калі жыхары скінулі прэзідэнта свайго горада, дакладна можа адбіцца ікотай для шмат каго з палітыкаў агульнапольскага рангу. Карацей, так, 24 траўня у горадзе Кракаве людзі пайшлі на выбарчыя ўчасткі, каб прагаласаваць ці то за, ці то супраць таго, каб адправіць у адстаўку мэра горада, прэзідэнта горада Александра Мішальскага. Канечне ж, перадусім, як заўсёды, пайшлі галасаваць менавіта тыя, каго прэзідэнт горада настолькі дастаў, што вось яны не паляніліся, каб прыйсці ў нядзелю на ўчасткі. Як вось мы распавядалі падчас нашай сустрэчы, падчас усіх гэтых рэферэндумаў заўсёды вельмі важным пытаннем з'яўляецца менавіта яўка. Бо менавіта парог яўкі вырашае аб тым, ці гэты лакальны рэферэндум будзе важны ці не важны, так, вось як кажуць па-польску. Я ўсё яшчэ не мог знайсці добрага беларускага адпаведніка. Яго прызнаюць ці не прызнаюць? Яго не прызнаюць ці не прызнаюць. Ну і красей, парог вось гэтай яўкі, якая павінна была быць, каб рэферэндум быў эфектыўным, складала непоўныя 27% ад жыхароў горада. У выніку на рэферэндум прыйшло 29,99. Я вось вельмі люблю такія прамоцыі, ось, скажем так, без грошыка. 29,99, з якіх амаль 98% прагаласавалі за адстаўку. І ў выніку адбылося тое, чаго Александр Мішальскі больш за ўсё баяўся. Яму давялося пакаваць валізкі. Ось, і даслоўна дзень-два пазней, калі вынікі рэферэндуму былі апублікаваныя у часопісе, які у ваяводстве адпавядае за публікаванне нарматыўных актаў, так, то ўсё, ягоная кар'ера прэзідэнта горада на гэтым скончылася. Пры гэтым, што вельмі цікава, адначасова з гэтым адбываўся і рэферэндум аб адстаўцы рады горада. І вось тут гэтай яўкі крыху не хапіла. Ось, яна павінна была быць крыху вышэйшая за яўку на рэферэндуме аб прэзідэнта горада, і та не хапіла 0,7%. Такім чынам паўстае такі крыху парадокс. Рада застаецца той жа самой, якая і была. Ось, радныя, то бок члены рады, могуць спаць спакойна наступныя 2 гады. Ось, а прэзідэнта ўжо няма, і напрыканцы вакацыі, то бок у жніўні, адбудзецца першы тур галасавання. Я не веру абсалютна ў тое, што
у тое, што будзе абраны прэзідэнт ужо ў першым туры. І на самым пачатку верасня, калі палякі масава, жыхары горада агулам масава вярнуцца з адпускоў, то адбудзецца тур другі. Вось, і тады мы пазнаем прозвішча новага прэзідэнта, а магчыма і прэзідэнткі, ось, слаўнага, прыгожага горада Кракава. Давай крыху абмяркуем Мішальскага, літаральна ў некалькіх сказах. Што з ім будзе далей? Я ведаю, што ты любіш лаканічныя адказы, таму адказ гучыць нічога. Вось, так, кар'ера палітычная Александра Мішальскага хутчэй за ўсё скончылася. Вось, і гэта даў таксама зразумець і Дональд Туск, які даслоўна тыдзень пасля рэферэндуму прыкладна распусціў усе партыйныя структуры грамадзянскай кааліцыі ў малапольскім ваяводстве. А шэфам гэтых структур быў менавіта Александр Мішальскі. Ось, ці ў Александра Мішальскага ёсць шанец на тое, каб патрапіць, напрыклад, у выбарчыя спісы на выбарах у Сейм у наступным 27 годзе. Такі шанец нібыта недзе там ёсць, але па шчырасці хутчэй за ўсё не. Здаецца, што Александру Мішальскаму трэба шукаць сабе новага месца, новага жизненнага шляху, жыццёвага шляху. Ось, магчыма, вярнуцца проста ў бізнес, ось, ці нешта каля таго. Можна напісаць кнігу, ось, двухгадовы прэзідэнт, напрыклад. Ось, прадаю, скажем так, ось, могу бесплатна нават перадаць правы на гэтую назву. Хтосьці можа напісаць двухгадовы, хтосьці двухгадзінны. Так, у нас уже былі і двухгадзінны, і двухгадовы прэзідэнты, так. Ты трошечки уже пачаў распавядаць пра рэакцыі. Вось давай распавядзем рэакцыя палітыкаў кааліцыі і агулам жонду польскага Дональда Туска самого. Вось мы ўжо ведаем, ты сказаў, што Дональд Туск распусціў вось гэтую раду партыйную малапольскую, ну, ўсяго рэгіёну. Што яшчэ было? Ну, па-першае, тут трэба зацытаваць ізноўку ж майго улюбёнага прэзідэнта Рэчы Паспалітай Польшчы Анджэя Дуду. Шок, недавярання, нават рэшткі надзеі ўжо не было. Вось, гледзячы па тым, як выглядалі ў медыях той жа Дональд Туск ці іншыя палітыкі кааліцыі, яны ўсё выдатна разумеюць. Вось, яны ведалі, што гэта правал. Вось, усё ж такі, так, адстаўкі здараюцца. Вось, тое ж самае Забжа. Вось, але, ізноўку паўтаруся, Забжа — гэта прыўкрасны горад. Але пры ўсёй павазе гэта не Кракаў. Ось, і адстаўка прэзідэнта Кракава азначае ў палітычным сэнсе нашмат больш, аніжэлі нешта іншае. Ось, у прынцыпе, яна прыкладна аднолькавая па сваёй увазе з адстаўкай, напрыклад, прэзідэнта Варшавы. Ось, сапраўды, бо гэта ўсё ж такі вельмі важны горад. І яны дакладна разумелі, што, па-першае, гэта можа паўплываць на надыходзячыя выбары ў Сейм. Гэта па-першае. А па-другое, гэта выдатнейшая палітычная паліва для сённяшняй апазіцыі. То бок для права і справядлівасці, для канфедэрацыі. Але пры гэтым пазначу адразу, што ані права і справядлівасць, ані канфедэрацыя не могуць быць упэўненыя, што яны атрымаюць уладу ў Кракаве ў свае рукі. А калі яшчэ да рэакцыі, ці правільна я разумею, што агулам тактыка кааліцыі была такая, што мы дыстанцуемся ад Мішальскага і яго публічна не падтрымліваем? Так, калі мы зазірнем у мінулае, а менавіта ў 24 год, калі адбываліся лакальныя выбары, калі Мішальскі перамог, то Дональд Туск яго адкрыта падтрымліваў. Ось, нават публікаваў відэа, ось, дзе распавядаў, што Александр Мішальскі — гэта чалавек, якому ён поўнасцю давярае, і што ён сам хацеў бы, каб вось у ягоным горадзе быў такі прэзідэнт горада, як Александр Мішальскі. Надышоў 26 год, вось, і перад выбарамі, калі ім журналісты хацелі спытаць не кагосьці з палітыкаў сённяшняй кааліцыі пра Александра Мішальскага, то яны часцей за ўсё уцякалі ад адказу. Ось, то бок, нібыта чалавека ўжо няма. Ось, так гэта ўсё выглядала. Пры гэтым нават медыа, якія, скажем так, прыхільныя менавіта ліберальнаму боку, яны таксама перад гэтым рэферэндумам мала што пісалі пра тое, што ў Кракаве адбываецца. Ну, тут, скажем так, адказ, чаму так адбываецца? Адказ відавочны, бо кожная рэклама — гэта рэклама.
нават калі гэта антырэклама. Вось. І кожнае ўзгадванне, кожнае слова пра гэта магло б падбіць вось гэтую яўку. А як мы бачылі, яўка яўка аказалася даслоўна на 20% большая ад мінімальнага парогу. То бок тут вось сур'ёзна вырашае кожны голас. Пара соцень галасоў у той ці іншы бок магла вырашыць. Таму вось гэты рэжым цішыні, з іхняга пункту гледжання, быў адзіным слушным выхадам. Добра, давай да рэакцыі апазіцыі, бо зразумела, што ПіС, канфедэрацыя, як ты ўжо сказаў, захочуць гэта выкарыстаць. Безумоўна. Калі гаворка пра рэакцыю апазіцыі, то, скажем так, шампанскае лілася ракой. Вось. Так хутчэй за ўсё адбывалася у дамах і штабах важных палітыкаў ці то права і справядлівасці, ці то канфедэрацыі. Вельмі варта і трэба памятаць таксама і пра Лукаша Гібалу. Ось, гэта той чалавек, з якім Александр Мішальскі невялікай большасцю перамог у 24-м годзе. Гэта вось той гарадскі актывіст. Я, нарэшце, вывучыў назву гэтага таварыства «Кракаў для мешканцаў». Ось. Так. І ён тройчы быў ужо кандыдатам у прэзідэнта горада, двойчы прайграў з Яцкім Майхровскім і вось адзін раз з Александром Мішальскім. І быў вельмі моцна заангажаваны у кампанію аб рэферэндуме. Ось, бо акрамя канфедэрацыі права і справядлівасці, якія дапамагалі сваімі структурамі, дапамагалі грашыма, таксама вельмі актыўна ў гэтым удзельнічаў Лукаш Гібала і сваімі грашыма таксама, і вось менавіта структурамі гэтага свайго таварыства. Бо ён, перш за ўсё, зацікаўлены ў тым, каб скінуць Александра Мішальскага і в этой хвалі нарэшце здзейсніць сваю мару стацца прэзідэнтам горада Кракава. Слухай, а нагадай яшчэ раз, калі адбудуцца выбары? Канец жніўня? Канец жніўня адбудзецца першы тур выбараў, на самым пачатку верасня адбудзецца другі тур выбараў. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ва ўніверсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Сыркі пан-сэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай тады да кандыдатаў. Вось ты пачаў пра іх размаўляць. А перад тым, як ты больш падрабязна распавядзеш, скажы, калі ласка, ці можна агулам так лічыць, што Гібала і будзе кандыдатам вось гэтым ад канфедэрацыі і ПіС? Ці яго ўсё ж такі перамога не будзе перамогай апазіцыі ў гэтым кантэксце? Ну, такой апазіцыі в сэнсе канфедэрацыі і ПіС правых партый. Вось тут якраз такі не зусім, бо, па-першае, на дадзены момант ужо ёсць некалькі кандыдатаў, але, напрыклад, яшчэ няма кандыдата ад грамадзянскай кааліцыі. Вось мы сёння запісваем, і на дадзены момант яшчэ не абвесцілі, хто будзе гэтым кандыдатам. Ці перамога Лукаша Гібалі будзе азначаць перамогу таксама і гэтай апазіцыі? Абсалютна не. Па-першае, Лукаш Гібала, калі паглядзець на ягоную праграму, то гэта чалавек менавіта вось з гарадскіх двіжоў, вось гэтых так званых, так, гарадскі актывіст. Яны звычайна, вось калі казаць мовай менавіта канфедэрацыі і права і справядлівасці, левак. Вось, то бок ім не зусім па дарозе. Гэта па-першае. Па-другое, на дадзены момант яшчэ цяжка сказаць, з кім Лукаш Гібала сутыкнецца ў другім туры выбараў. А хутчэй за ўсё, па дадзеных на дадзены момант, у другім туры выбараў будзе Лукаш Гібала versus нехта там. Вось, гэта нехта там будзе альбо хутчэй за ўсё, альбо ад грамадзянскай кааліцыі, альбо ад права і справядлівасці. Вось, пры гэтым права і справядлівасць ужо вызначылася са сваім кандыдатам. Гэта будзе член гарадской рады, я вось не памятаю яго на прозвішча ў дадзены момант, прабач, Дрывніцкі, здаецца, неяк так. Вось, я пачуў гэтае прозвішча ўпершыню, і шматлікія палітыкі права і справядлівасці таксама пачулі гэтае прозвішча ўпершыню. То бок гэта менавіта лакальны дзеяч. Там няма нейкага гучнага прозвішча.
Дарэчы, права і справядлівасць у асобе Przemysława Чарнка, які адразу ж паехаў у Кракаў. Ну, я б таксама гэта зрабіў, і ладзіў прэс-канферэнцыю на рынку старога горада. У вельмі, скажем так, настолькі кахаючай мовай звяртаўся да канфедэрацыі, ужываючы нават здрабненняў, што там Славку, Кшыщу, давайте дамовімся і вызначым супольнага кандыдата, які будзе змагацца за гэтую ганаровую пасаду. Пры гэтым, здаецца, яны самі не асабліва ў гэта верылі, бо ўжо на наступны дзень абвесцілі свайго кандыдата. То бок гэта быў хутчэй такі тактычны крок пад публіку, каб паказаць, што мы тут адна вялікая правацкая сям'я, мы ўсе такія тут любім адно. Ну, гэтага таксама не атрымалася, бо Кшыштаф Босак даволі рэзка і адназначна адказаў, што ніякага агульнага кандыдата не можа. Пасля таго, як яны ўжо абвесцілі свайго кандыдата, выступіў таксама Кшыштаф Босак, які сказаў, што не, вы нас у гэты капкан не зацягнеце. Ну і сапраўды, з пункту гледжання канфедэрацыі гэта абсолютна лагічны крок. Да выбараў наступных у Сейм засталося ўжо менш за 1,5 гады. Усё ўказвае на тое, што гэты таймінг, які здарыўся, і так самаісна з'явіўся, то бок канец вакацый і сам пачатак ўжо вучэбнага года, што гэтыя новыя выбары могуць стацца трамплінам. Пра гэта мы яшчэ паразмаўляем праз пару хвілін, калі будзем абмяркоўваць уплыў на агульнапольскую палітыку. Таму для канфедэрацыі абсолютна нелагічна і некарысна было б звязвацца тут па руках і нагах з правам і справядлівасцю, тым больш, што яны будуць галоўнымі супернікамі паміж сабой амаль што на надыходзячых выбарах парламенцкіх. Окей, калі падсумаваць пра кандыдатаў, ці правільна разумею, што галоўны зараз гэта Гібала, канфедэрацыя, ПіС маюць сваіх кандыдатаў, але яны такія больш слабыя, і што мы не ведаем, гэта кандыдаты ад кааліцыі абыватэльскай. Дакладна так. І Лукаш Гібала на дадзены момант з'яўляецца лідарам стаўкі. Калі, скажем так, акрэсліць больш-менш, як выглядаюць цяпер нейкія там апытанні, што ёсць Лукаш Гібала, і потом доўга нікаго няма, і недзе там з'яўляюцца ўжо іншыя кандыдаты. Так яно прыкладна выглядае. Але больш канкрэтна можна будзе пра гэта размаўляць, калі будуць ужо вядомыя ўсе кандыдаты. Перад тым, як перайсці да тэмы ўплыву, ты яшчэ падкрэсліў, што рада горада засталася. То бок, ці не будзе гэта сітуацыя, як умоўна у Польшчы, як у краіне, што ёсць прэзідэнт горада умоўна з адной партыі, умоўна, а рада з іншай? Дакладна. Тут ёсць два казуса. Дзве цікавосткі. Першая цікавостка, пра якую я хацеў бы згадаць, што нова абраны прэзідэнт горада будзе не 2 кадэнцыі, а 2,5. Ну, у ідэальным варыянце. Так, калі людзі яго палюбяць, ён будзе добра кіраваць горадам, то гэта, бо ў дадзены момант выбіраюць не на поўную кадэнцыю, толькі на 2 гады. Гэта нават менш, чым 2 гады, якія засталіся. Мы ведаем, што ёсць абмежаванне па тэрмінах, 2 тэрміны. Але гэты агрызачак, ён не ў літфэсе. Так, то бок чалавек можа абрацца на гэтыя 1 год і 9 месяцаў, і пасля яшчэ 2 поўныя кадэнцыі. Гэта такая першая цікавостка. Другая цікавостка, так, гэта той казус, парадокс, які здарыўся з яўкай. Засталася рада горада. Рада горада, якая была прыхільная Александру Мішальскаму. І ў дадзены момант прыйдзе абсолютна новы прэзідэнт. Калі ён не будзе з грамадзянскай кааліцыі, то ў такім выпадку першы гэты агрызак кадэнцыі будзе даволі складаным. Бо прэзідэнт горада, нягледзячы на тое, што з'яўляецца галавой выканаўчай улады, ён не можа так шмат зарабіць без падтрымкі рады горада. Амаль што кожнае рашэнне важнае трэба правесці праз гэтую раду. І трэба атрымаць яе падтрымку. Калі рада табе непрыхільная, то з'яўляецца такі казус, пра які ты сказаў. Што прэзідэнт горада з адной палітычнай опцыі, рада горада з другой палітычнай опцыі, і дамовіцца ім будзе вельмі цяжка. Усё ў дадзены момант выглядае так, што хутчэй за ўсё да канца гэтай кадэнцыі гэта будзе проста такое тэхнічнае кіраванне.
без прыняцця нейкіх важных зменаў і рэформаў для горада. Слухай, давай тады пра ўплыў вось на агульнапольскую палітыку. Чаго чакаць? То бок апазіцыя ўжо бачыць, як ва ўсіх гарадах скідваюць гэтых прэзідэнтаў гарадоў. Магчыма, Дональд Туск зараз разважае, а што рабіць? Як з тваёй перспектывы гэта ўсё выглядае? Ну, дададзім, насамрэч цікава, так, бо апазіцыя, перадусім права і справядлівасць, абвесціла цунамі алерт па ўсёй Польшчы, што вось ідзе вялікая хваля, і прэзідэнты гарадоў, калі ласка, хавайцеся недзе там, а можа і не хавайцеся. Вось. Ужо так ішлі размовы пра тое, што зараз вось мы скінем проста ўсіх. Ось. Хавайцеся ў бульбу. Калі сур'ёзна, то па-першае, нейкай вялікай хвалі хутчэй за ўсё не будзе, але я дапускаю тое, што могуць быць спробы, прынамсі у нейкім адным ці двух вялікіх гарадах, каб таксама скінуць прэзідэнта горада. Ёсць нават парачка кандыдатаў, гэта, напрыклад, прэзідэнт Уроцлава Сутрык, ось, за правядзенне рэферэндуму аб адстаўцы якога ўжо нават былі спробы збіраць подпісы. Здаецца, мне былі 2 спробы, але яны не дайшлі да эфекту, бо не паспелі сабраць неабходную колькасць у акрэслены час. Але пры адпаведнай падтрымцы, ось, асабліва фінансавай, каб была нейкая медыйная праграма, каб былі каб была рэклама ў тых жа новых медыях, тыпу TikTok і гэтак далей, інтэрнэт, так, то такое цалкам магчыма. Ось. Акрамя гэтага, можна спадзявацца спробы яшчэ ў нейкіх там гарадах, напрыклад, Жэшув. Ось. Бо Жэшув — гэта адміністрацыйны цэнтр падкарпацкага ваяводства. Падкарпацкае ваяводства — гэта неверагодна кансерватыўны рэгіён. Там права і справядлівасць у некаторых паветах збірае проста 90%. Ось. Лічбы, якія спадабаліся б нават шматлікім кіраўнікам на ўсход ад Польшчы. Ось. Але пры гэтым цэнтр адміністрацыйны, то бок сталіца ваяводства Жэшув, гэта вось такая вёска Астерікса і Белікса. Ось. Яны вакол усё сіняе, ну, па колеры права і справядлівасці сіняе. Ось. І толькі яны такія аранжавыя. Ось. То бок грамадзянская кааліцыя. Там прэзідэнт горада вось менавіта з КАО, так? І там таксама ходзяць чуткі пра тое, што можна вось скарыстацца такой магчымасцю і паказаць вось Кузькіну маць і скінуць гэтага прэзідэнта. Ось. Але вялікай хвалі я тут бы не бачу. Другая справа. Тут вось трэба вярнуцца да таймінгу. Таймінг новых выбараў новага прэзідэнта Кракава. Гэта сам пачатак новага года. Ось. Я ж казаў, што вось менавіта тут пачнецца больш-менш ўжо такая вялікая гульня па выбарах у Сейм. Кампанія на наступныя парламенцкія выбары хутчэй за ўсё будзе найдаўжэйшай у гісторыі. Пачнецца хутчэй за ўсё вось менавіта недзе на пачатку верасня гэтага года. І, напрыклад, поспех кандыдата ад канфедэрацыі ці ад канфедэрацыі хутчэй за ўсё не, але, напрыклад, ад права і справядлівасці мог бы азначаць вось такі вялікі імпульс на выбарах на наступны год. Ось. Такім трамплінам, ось, перадусім. І другая справа — гэта іміджавы удар, ось, для сённяшняй кааліцыі. Увогуле, у галаве круціцца адно пытанне. Ось. А ці гэтая кааліцыя яшчэ здольная перамагчы на нейкіх выбарах? Ось. Гаворка ідзе пра грамадзянскую кааліцыю, пра Дональда Туска персанальна. Бо, ну, будзем шчырымі, у 23-м годзе гэта не была перамога. Ось. То бок першае месца на выбарах у Сейм у 23-м годзе заняла права і справядлівасць. Тое, што права і справядлівасць у дадзены момант не кіруе, гэта вынік толькі таго, што ў іх не было аніводнага кааліцыянта, які б пагадзіўся б з імі ўвайсці ў склад ураду. Ось. Гэта па-першае. Па-другое, грамадзянская кааліцыя прайграла таксама і выбары прэзідэнцкія ва ўсёй Польшчы. Ось. І наступства гэтага мы будзем мець яшчэ праз наступныя 4 гады. Ось. І мы бачым, што кіраваць ім цяжка, не маючы у прэзідэнцкім палацы кагосьці, хто падпіша важныя для іхняга электарату
рэформы. Вось. І таксама яны прайгралі гэты рэферэндум аб адстаўцы Александра Мішальскага. Вось. Пры гэтым я вось глядзеў, як яны гэта рабілі і хто там удзельнічаў, вось, асабліва ўжо пасля рэферэндуму павыцікала шмат інфармацыі. Ты не поверишь, у медыяльнай праграме аб Александра Мішальскага, вось, у сэнсе піару, так, ім дапамагалі эксперты, якія працавалі пры прэзідэнцкай кампаніі Рафала Часкоўскага. Гэта па-першае. Па-другое, вось, ну, блин, ну, нерэфармавальныя людзі, ну, вось сур'ёзна, я вось гляджу і проста не веру. Ось, па-другое, шмат хто звяртаўся да іх таксама з просьбай, што слухайце, мы хочам вам дапамагчы. Ось хочам вам дапамагчы збудаваць ну, кампанію, зрабіць правільна агітацыю і гэтак далей. Цішыня. Ось нічога табе гэта не нагадвае. Ось Прэзідэнцкая кампанія. дакладна таксама. Вось просто як кажуць па-польску, точка в точка. Вот точка в точка гэтаксама гэта выглядала у мінулым годзе, асабліва ў апошні месяц перад кампаніяй прэзідэнцкай. Пры гэтым людзі, якія, так скажем так, былі блізкія да ўсяго гэтага, яны кажуць, што Александр Мішальскі проста вось, што не, я ўсё сам і я спраўлюсь. Вось тое ж самае рабіў Рафал Часкоўскі год таму. Пры гэтым прэтэнзія ж ёсць не толькі да Рафала Часкоўскага ці да Александра Мішальскага, якія кандыдатаў, скажем так, у гэтым электаральным працэсе. Вялікая прэтэнзія да кіраўніцтва партыі. Гэтыя падзеі, вось, што выбары прэзідэнцкія ў мінулым годзе, што лакальны рэферэндум у Кракаве, яны неверагодна важныя для агульнапольскай палітыкі, так? У вас, вы кіруеце ў гэтай партыі, у вас ёсць усе інструменты, у вас ёсць неабходная ўлада, каб проста, калі трэба, увайсці з нагі. Ось, увайсці з нагі і сказаць, слухайце, ўсё, выходзьце адсюль, вось нашы эксперты, яны зараз усё тут, усё неабходнае зробяць. Але што ў мінулым годзе, што ў гэтым годзе мы бачылі абсалютную пасіўнасць кіраўніцтва партыі. І гэта вялікая праблема. У праве і справядлівасці ніколі на такое не дазволяць. Ось, яны хутчэй робяць часам іншую памылку. Яны зашмат дазваляюць людзям з кіраўніцтва партыі. І не звяртаюць увагі на тое, што яны, напрыклад, робяць нейкія памылкі. Бо як, напрыклад, Яраслаў Качынскі, калі часам яго ўжо проста заносяць у нейкі бок. Ось, таму уплыў гэтага рэферэндуму і ўплыў асабліва выбараў новага прэзідэнта горада будзе. Ось. Цяжка казаць, наколькі вялікім ён будзе, бо гэта залежыць менавіта ўжо ад вынікаў. Калі пераможа, напрыклад, кандыдат ад права і справядлівасці, то гэта можа стацца выдатнейшым трамплінам на наступныя выбары. Будзе такая рэпетыцыя, то бок. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ва ўніверсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Давай пераходзіць да Слаўміра Мэнцэна, нашага любімага эксперта, палітыка ў справе мігрантаў. Ён зараз ездзіць па краіне і прэзентуе праект рэформу, з якім ён, я так разумею, хоча пайсці потым на выбар. І здарылася чарговы яго выступ, дзе у яго запыталі, і ён сам вырашыў выказацца па справе мігрантаў. І штосьці, вось ты зараз прыйдзеш канкрэтную цытату, але ў сухім астатке атрымліваецца так, што Слаўмір Мэнцэн хоча, каб мігранты прыязджалі, працавалі і з'язджалі назад. Ніякае грамадзянства і ўсё. Што там адбылося такога? Так, Слаўмір Мэнцэн у дадзены момант ездзіць па краіне з такой дыскусійнай панелью. Гэта дыскусійная панель, такі think-tank, можна сказаць, дыскусійны клуб, які называецца проект 27. Проект 27. 27 тут, скажем так, вядома, бо ў 27 годзе будуць выбары ў Сейм. Ось. І такім чынам Слаўмір Мэнцэн збірае ідэі. Ось яны падчас дыскусіі з рознымі экспертамі, якія прыхільныя канфедэрацыі, з актывістамі канфедэрацыі, проста з выбаршчыкамі
збіраюць цікавыя ідэі на тое, што вось можна зрабіць з Польшчай, калі б, напрыклад, канфедэрацыя пачала кіраваць Польшчай, ці была б часткай ураду, які б гэтай краінай кіраваў. Ось. І вось зусім нядаўна Славімір Мэнсон быў з такім візітам у Беласток. Ось. І ён там сустракаўся з гэтымі рознымі экспертамі, таксама даваў розныя інтэрв'ю розным падкастам, напрыклад, вось, якія там звязаныя з правым бокам палітычнай сцэны. Ось, і ў адным з такіх інтэрв'ю яго запыталі вось пра стаўленне да набыцця грамадзянства асобамі, якія пераехалі ў Польшчу. І тут вось Славімір Мэнсон, і тут Астапа панесло, скажам так. Ось, Славімір Мэнсон сказаў усю праўду матку, вось, скажем так. Увогуле, ведаеш, мне падабаецца тое, што вось калі былі выбары прэзідэнцкія, то так канфедэрацыю так крыху прыпудрылі, ось, што вось так загладзіць, вось ведаеце, каб карычневы колер не зусім выбіваўся, вось так, скажем так, зрабіць яго больш бежавым, напрыклад, так. Але ад выбараў ўжо мінула больш за год, ось, гэтая пудра паволі асыпаецца, і вось то тут, то там вось такія ёсць плямачкі такога вось браўні, вось, якія даюць нам зразумець пра тое, што розныя палітыкі канфедэрацыі думаюць сапраўды. Вось. І Славімір Мэнсон тут увогуле не адзіны прыклад. Вось. Некалі мы вось яшчэ вернемся, я думаю, да таго, што і трэба будзе абмеркаваць, мне здаецца, што за пару гадоў да прэзідэнцкіх выбараў сярод вось розных палітыкаў, асабліва такога ўжо ўзроўня, скажем так, высокага, але рэгіянальнага, можна было пачуць выказванні, якія, ну, скажем так, вельмі ультраправыя, проста ультраправыя. Ось. І цяпер яны так паволі зноўку прасочваюцца. Добра, вернемся да Славіміра Мэнсона. Так. Яго запыталі вось пра ягонае стаўленне да грамадзянства. І ў адказ Славімір Мэнсон сказаў, што, па-першае, ён з'яўляецца абсалютным праціўнікам набыцця грамадзянства не палякамі. Вось, гэта па-першае. Па-другое, Славімір Мэнсон сказаў, што так, канечне, Польшча зацікаўленая ў тым, каб у Польшчу прыязджалі мігранты. Ось, але на ягоную думку, гэта павінна выглядаць толькі так, што вось нам трэба сабраць з поля трускаўку. Ось мы прывозім людзей, яны гэтую трускаўку збіраюць, ось, і да свідос. Ось, выязджайце назад. Што ўвогуле не павінна быць вось гэта інстытуту натуралізацыі. Так, пра тое, што чалавек шмат гадоў ці дзесяцігоддзяў пражыў у Польшчы, плаціў падаткі, ментальна заінтэграваўся з гэтым грамадствам і ў нейкі момант атрымаў магчымасць набыцця грамадзянства. Ён сказаў, што на ягоную думку, нават калі людзі будуць жыць па 50 гадоў у Польшчы, то яму ўвогуле не важна, яго ўвогуле гэтыя людзі не інтарэсуюць. Вось, у іх не павінна быць магчымасці гэтае грамадзянства атрымаць. Вось, і што польскі пашпарт павінен стацца нейкай выключнай узнагародай. І ён нават даў прыклады. За што? Напрыклад, калі, не дай Боже, здарыцца вайна, і вось ты, не будучы грамадзянінам Польшчы, але жывучы ў Польшчы ўжо, там, не ведаю, 50, 70, 80 гадоў, пойдзеш у войска і будзеш рызыкаваць сваім жыццём і бараніць Польшчу ад іншаземнай навалачы, то вось тады мы можам падумаць, што, магчыма, фактычна трэба цябе ўзнагародзіць гэтым цудоўным дакументам. Пры гэтым Славімір Мэнсон сказаў, што ён увогуле хацеў бы, каб правілы прызнавання грамадзянства іншаземцам былі пахожыя на тыя, якія існуюць, напрыклад, у Сінгапуры, ось, ці ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Ось, дзе фактычна набыць грамадзянства амаль што немагчыма. Ось, і іншаземцы, якія працуюць, напрыклад, у тых жа Эміратах ці Катары, ось, там увогуле вялікая праблема з эмігрантамі з Індыі, так, якія прыязджаюць, працуюць, жывуць у нелюдскіх умовах. Вось, па шчырасці, я часам, калі вось чытаў ці глядзеў нешта пра тое, як працуюць і жывуць вось такія мігранты, напрыклад, з Індыі ў арабскіх краінах, то у мяне паўставала адно вялікае пытанне: а навошта вы туды ўвогуле паехалі? Як вы бачыце, падход такі абсалютна не. Ось. І што яшчэ важнае, вось апошняе, што я яшчэ там пазначыў, што гаворка для яго перадусім ідзе пра украінцаў. Ось. Бо украінцаў шмат,
Яны жывуць у Польшчы ўжо амаль што 5 гадоў, а некаторыя ўжо і больш. І праз 5 ці 10 гадоў будзе вялікая хваля прызнавання дакументаў гэтым людзям, і што ён упэўнены, што ў Польшчы паўстане украінская партыя. І ён гэта не хоча. Ну і па шчырасці, скажем так, маскі апалі. Перадаю вітанкі усім, хто думае, што гаворка ідзе толькі пра іншаземцаў з культурна далёкіх краін. Не, сябры. Гаворка ніколі не ішла пра толькі них. Канешне, публічна яны шмат разоў казалі, што легальная міграцыя акей, асабліва калі з культурна блізкіх краін, не акей. Слухай, давай, напэўна, паразбіраем крыху. Наколькі агулам гэты страх нейкіх палітыкаў, якія яшчэ нядаўна будуць грамадзянамі іншых краінаў, перадусім Украіны, і паўстанне нейкай міфічнай проукраінскай партыі, наколькі гэта рэальная пагроза? Гэта, дарэчы, мяне смешыць увесь час. Калі мы паглядзім, я ў дадзены момант знаходжуся ў Англіі. Тут некалькі соцень тысяч палякаў жывуць. Жывуць ужо пастаянна. Гэта людзі, якія ўжо прыехалі вельмі даўно. Яшчэ часцей або абсалютнейшай большасці яшчэ перад рэферэндумам. Рэферэндум, дарэчы, адбыўся 10 гадоў таму. Пра Брэкзіт. Так, пра Брэкзіт. Абсалютная большасць гэтых людзей мае брытанскае грамадзянства. Я сам ведаю, як мінімум пару дзесяткаў брытанскіх грамадзян польскага паходжання. Ці тут ёсць польская партыя? Не, яе няма. Пры гэтым, напрыклад, нядаўна адбыліся лакальныя выбары ў Вялікабрытаніі, і мэрам аднаго з гарадкоў стаўся паляк. Ці там адразу, не ведаю, выселілі ўсіх лакальных прадпрымальнікаў і завезлі сюды жабку, бідронку, інпост і гэтак далей. Ну не. Польскую мову як дзяржаўную. Ці польскую мову, ці знакі дарожныя пачалі ставіцца на польскай мове. Не, Англія засталася Англіяй, бляха. Другі прыклад. У Злучаных Штатах Амерыкі пражывае каля 10 мільёнаў чалавек, і гэта вельмі прыблізна, бо хутчэй за ўсё нават больш. Гэта палякі і людзі польскага паходжання, этнічныя. Там палякі ці поўнасцю, ці часткова, прынамсі. Ці акрамя дэмакратычнай рэпубліканскай партыі паўстала нейкая магутная польская партыя? Ну не, людзі, не, гэта так не працуе. Прыклад, памятаюць пра Бразілію, дзе жыве 2 мільёны палякаў этнічных. Там нават ёсць населеныя пункты, якія называюцца, маюць польскае лінгвістычнае паходжанне, так? Нешта накшталт таго, толькі фанетычна гучаць ужо зусім інакш, бо ўсё ж такі там бразільская мова, так? Партугальская мова, можа, Добра. Гэта проста бразільцаў, якія прыехалі, ім нараздавалі грамадзянства. Кашмар. Сказаць выраз бразільская мова, гэта проста можна мяне скрэсліваць, каментатар. Карацей, ці там ёсць, а пры гэтым гэтыя людзі жывуць ужо 100-150 гадоў там, так? Вялікія сем'і, цэлыя кланы. Ці ёсць нейкая польская партія? Ну не, яе няма. Ведаеш, Славомір Менсон і увогуле палітыкі канфедэрацыя, дарэчы, Кшыштоф Босак менш грашыць з чымсьці такім. Яны часам, як ляпнуць нейкую хрень, то пасля кажуць, што, прабачце, гэта калі мы уявім сабе нейкі ідэальны сусвет. Дык я вельмі раю палітыкам, якія кажуць такія рэчы, па-першае, пераехаць на пастаяннай падставе з гэтага ідэальнага свету, вярнуцца ў сусвет наш, такі рэальны, дзе мы жывем. Гэта па-першае. А па-другое, прям спрабаваць аналізаваць тое, што яны кажуць. Тое, што, напрыклад, ёсць нейкая група людзей нейкага этнічнага паходжання, абсалютна не азначае, што яны будуць галасаваць за сваю этнічную партыю. Бо таксама, як і сярод палякаў, таксама абсалютнейша і сярод людзей іншага этнічнага паходжання ёсць абсалютна розныя палітычныя погляды, і гэта крута. Я шмат разоў паўтараў у нашым падкасце, што мне вельмі падабаецца, што сярод нашых гледачоў ёсць таксама людзі, якія галасуюць ці то за грамадзянскую кааліцыю, ці то за права і справядлівасць, ці таксама за канфедэрацыю Славоміра Менсона. Я не ведаю, ці ёсць беларусы, якія галасавалі за Брауна, але я думаю, што і яны знойдуцца таксама, за левых таксама знойдуцца. Сярод нас прадстаўленая абсалютнейша поўная палітра гэтых поглядаў. Дарэчы, Славомір Менсон
перамог у першым туры выбараў, у гміне, гэта была гміна, чакай, гэта была гміна Чыжы, ці я ўжо не памятаю, але ў гайнаўскім павеце. Вось ён там зрабіў найлепшы сярод усёй краіны вынік. Вось таму байкі пра тое, што вось з'явіцца нейкая этнічная партыя, можна, як кажуць па-польску, між байкі вложыць. Вось, то бок гэта абсалютна нерэалістычны сцэнар. Вось, акрамя таго, дастаткова паглядзець на гісторыю ўкраіны, каб зразумець, што ніколі ў жыцці не паўстане нейкая партія, якая аб'яднае ўсіх украінцаў. Вось дастаткова проста вось пачытаць Вікіпедію за апошнія 20 гадоў. Вось сур'ёзна, гэта проста абсалютнейша немагчыма. Усе людзі розныя. Таму гэтыя страшылкі проста страшылкі, якія накіраваныя да недалёкіх людзей, адрасаваныя да недалёкіх людзей, і верагодней за ўсё Славамір Мэнсон лічыць частку сваіх выбаршчыкаў, ну, не зусім разумнымі людзьмі, скажам так. Окей, а калі казаць пра прыклады вось Сінгапура, напрыклад, ці няма такога, што это суперпаспяховая краіна і трэба рабіць з мігрантамі таксама, як яны? Окей, я разумею, што, напрыклад, ёсць Швейцарія, ось, напрыклад, таксама, дзе неверагодна складана стацца грамадзянінам гэтай краіны. Так, Польшча вельмі моцна развіваецца. Польшча, там, 20-я ці там 21-я эканоміка свету, там все розныя статыстычныя дадзены. Польшча зрабіла неверагодна вялікі скачок на працягу апошніх 20 гадоў. Ось. Але, прабачце, гэта па ўзроўні жыцця ўсё яшчэ далёка не Сінгапур, усё яшчэ далёка не Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, і ўсё яшчэ далёка не Швейцарія. Вось да чаго можа прывесці вось менавіта такі падыход, які рэпрэзентуе Славамір Мэнсон. Славамір Мэнсон дае зразумець, што вы, мігранты, для нас заўсёды ўнтэрменшы. Мы на вас глядзім толькі як на танную працоўную сілу. Калі Славамір Мэнсон думае, што ў беларусаў, украінцаў, напрыклад, настолькі немагоднасці, што яны будуць толькі прыязджаць, збіраць трускаўку і вяртацца да сябе, то гэта, скажам так, памылка. Бо беларусы і украінцы дакладна знойдуць месца ў такім выпадку ў іншай краіне, якая будзе больш прыязная да такіх мігрантаў і будзе даваць нейкую перспектыву, перспектыву неяк уладкавацца. Акрамя таго, трэба разумець, што, напрыклад, мігранты прыязджаюць часта сем'ямі, сем'ямі з дзецьмі малымі, якія і калі мігрант прыедзе на 3 гады, ён там, напрыклад, на 3-5 год, гэтыя дзеці таксама будуць тут расці, яны ўжо становяцца часткай гэтага грамадства. І ніхто не будзе пераязджаць такім чынам у краіну, дзе яны будуць упэўнены, што праз 3 гады ім скажуць вяртацца назад. Што ў выніку можа паўстаць? У выніку можа паўстаць то, што паўстае вось тут, у старушцы Англіі. Тое, што я вось бачу, то цяпер седзячы на супраць вакна. Ці я бачу шматлікіх людзей, напрыклад, з белых еўрапейскіх мігрантаў з усходняй Еўропы. Не, я іх бачу ўсё менш і менш. Але свята месца пуста не бывае. Польшча так ці інакш будзе патрабаваць людзей, і не толькі як танную працоўную сілу. Гэта па-першае. Польша просто патрабуе людзей, бо насельніцтва Польшчы старэе, неверагодна. Землякі Славаміра Мэнсона не вельмі спяшаюцца наражаць новых палякаў. Таму Польшча гэтыя людзі проста патрэбныя. І калі не будуць прыязджаць, напрыклад, у Польшчу, карыстаючыся вось такой магчымасцю застацца тут і будаваць сваё жыццё, напрыклад, тыя ж беларусы ці украінцы, то прыедуць іншыя людзі. З краін значна больш далёкіх, аніжэлі славянскія суседзі Рэчы Паспалітай. У выніку можа стацца толькі горш. З пункту гледжання саміх жа канфедэратаў, скажам так, пазбаўляючыся адной штучна надуманай праблемы, яны могуць выстраліць сабе ў нагу і стварыць праблему новую. Пры гэтым значна большую. Прыклад Великабрытаніі проста in a nutshell. Вельмі шкада, насамрэч, што Славаміра Мэнсона не пусцілі ў Великабрытанію, забараніўшы яму ўезд у гэтую краіну, бо, скажам так, я б на месцы Кіра Стармера ўсё-такі сваім рашэннем сказаў бы, хай прыязджае. І зрабіць яму яшчэ экскурсію.
Можа чамусьці навучыцца, а можа і не. Мгм. Калі глядзець у цвёрдыя лічбы, у нас ёсць нейкі свежы рэпорт пра ўнёсак іншаземцаў у польскую эканоміку. Распавядзі, калі ласка, галоўнае. Так, і вось выйшаў новы рапорт, рапорт інстытуту Deloitte, які даследаваў уплыў мігрантаў на польскую эканоміку. Вось тут даслоўна пара словаў трэба сказаць, але вось галаўнейшыя лічбы. Згодна з гэтым рапортам, нават да 10,7% польскага ВВП ствараецца мігрантамі. Вось да амаль 11%, скажем так, акруглім ужо лічбы гэтыя, так. Вось, гэта неверагодна вялікі ўнёсак. Вось. 8% ад людзей, якія як працоўныя людзі зарэгістраваныя ў ЗУСе, гэта іншаземцы. Вось. Калі гэтыя людзі, калі гэтых людзей бясконца абражаць, вось, бясконца казаць ім, што вы тут не патрэбныя, у нейкі момант можна дагуляцца да таго, што гэтыя людзі скажуць: «Акей, добра, вось, ад'ёс», то, на жаль, для польскай эканомікі гэта будзе неверагодна вялікі ўдар. Вось. Неверагоднейшы вялікі ўдар, які можна будзе параўнаць толькі там, не ведаю, да ўплыву ваенных дзеянняў, там, скажем так, абмежаваных, так, ці пандэміі чарговай. Вось. Гэта па-першае. І па-другое, што цікава, у гэтым жа рапарце, адначасова вось гэтым даследаваннем статыстычным, так, было яшчэ і даследаванне грамадскай думкі. Вось. І якое ў чарговы раз паказала, што сярод палякаў агулам, там, здаецца, было 76%. Вось, я не памятаю, 73 альбо 76. Што сярод палякаў агулам расце пазітыўнае стаўленне да людзей, якія з'яўляюцца іншаземцамі, але працуюць у Польшчы, плацяць падаткі, вось, і інтэгруюцца з гэтым грамадствам. Я абсалютна перакананы, што вось гэтае даследаванне вось гэтага інстытуту Deloitte, яно валіднае. То бок яно фактычна паказвае тое, што расце пазітыўнае стаўленне да мігрантаў, якія з Польшчы інтэгруюцца. Бо ўсё больш і больш людзей сутыкаюцца ці то з украінцамі, ці то з беларусамі. Вось, дарэчы, пра беларусаў мне асабліва важна, што нарэшце паволі расце наша бачнасць. Вось, што і таксама сярод палякаў расце разуменне, што, па-першае, мы гэта іншы народ. Мы гэта не украінцы, мы гэта не русня. Вось, мы, беларусы, гэта беларусы. Вось, і гэта вельмі крута. Бо дзякуючы гэтаму ёсць вялікі шанец на тое, што паступова будзе рабіцца тое, што зрабілася з палякамі ў Вялікабрытаніі. Так? Што вось ад ненавісці, якая была 10 гадоў таму, мы прыйшлі да таго, што на палякаў глядзяць абсалютна нармальна. Так, палякі тут таксама часам сутыкаюцца з нейкай там дыскрымінацыі, ці нехта там горш на іх ставіцца. Але гэта проста ўжо чалавечы фактар. Гэта ўжо перастала быць вось нейкай сістэмай. І я абсалютна перакананы, што з часам гэта чакае і нас. І вось моя рада беларусам, што нам рабіць увогуле ў гэтай сітуацыі. Несці пазітыўны прыклад. Ось. Добра, мы зараз пяройдзем да апошняй тэмы гэтага выпуску пра серыю дэпартацый гучных. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Кірыл, неяк так атрымалася, што апошнія дні, тыдні было некалькі гучных скандалаў, моцных медыяльных, калі скончвала ўсё дэпартацыяй. Давай пра гэта пагаворым. Ці гэта проста, не ведаю, выпадковасць, вось так здарылася. Ці гэта нейкая тэндэнцыя? Давай распавядзем пра гэтыя выпадкі коратка і зробім такую, не ведаю, падагульненне. Ці гэта штосьці азначае, ці гэта проста вось так здарылася? Так, у апошнія пара тыдняў вось былі перадусім 3 найбольш гучныя выпадкі. Агулам гэтых дэпартацыя іншаземцаў трываюць увесь час. Вось, і там гаворка ідзе нават не пра сотні, а пра тысячы. Вось, і калі сабраць усіх, то цягам года, здаецца, нават пара дзесяткаў тысяч будзе.
Але вось 3 апошнія найбольш гучныя выпадкі. Гэта інфлюэнсер украінскі, які заехаў на машыне на Морскі Око. Пры гэтым зрабіўшы яшчэ з гэтага, ну, гэта інфлюэнсер-мільённік, які яшчэ апублікаваў допісы, што вось я, здаецца, першы чалавек, які тут на машыне ўехаў сюды. Другі выпадак гэта людзі з Украіны, там нейкія мужыкі, скажам так, якія на возеры Балатон гэта не ў Венгрыі, калі што, ёсць вось таксама такое вадасховішча ў Варшаве. Вылавілі сама гіганцкага, які з'яўляўся проста легендарнай постаццю, можна сказаць, раённага фальклору. Усе ведалі, што ён там жыве, ён там сабе жыў дзесяткі гадоў. Яго вылавілі, і, скажам так, для сама ўсё скончылася дрэнна. Гэта другі выпадак. І трэці выпадак гэта украінская блогерша, якая на Ламбаргіні ехала па Варшаве з хуткасцю 220, здаецца, 220 км на гадзіну, ці Хутка. нават больш. Вельмі хутка, там было вельмі хутка. Ехала як піндаліна па варшаўскіх вуліцах, і таксама пахвалілася гэтым у соцсетках. І па шчырасці, Там пра соцсеткі крыху, я ўчора чытаў гэтую навіну, там не крыху дзіўна атрымалася. Быццам бы гэта было в закрытке, але хтосьці, хто ехаў з ёй, апублікаваў гэта публічна неяк, ці хтосьці, хто бачыў гэта в закрытке, апублікаваў публічна. Ну, то бок, там так не да канца быццам бы яна гэтым хвалілася, але сам факт. добра, але ўсё ж такі першы каментар, які у мяне узнікае ў галаве, а дзе былі мазгі? Прабачце, гэта па-першае. І ў аднаго, і ў другога, і ў трэцяга. Што ж вы робіце? Я нават ужо бачу, хваля абурэння ішла з двух бакоў. З аднаго боку велізарнейшая хваля абурэння сярод палякаў, бо ўсё гэта яшчэ неверагодна добра накладваецца на антыукраінскія настроі, асабліва ў кантэксце скандалу, які адбыўся на лініі прэзідэнтаў, так, паміж Зеленскім і Наўроцкім, звязаны з назвай для элітнага батальёну Збройных сіл Украіны, які называлі іменем герояў УПА. Другая хваля, якая ішла з боку украінцаў, якія жывуць у Польшчы. Таксама велізарнейшая хваля абурэння і хэйту, якое можна аб'яднаць такімі словамі: да што ж вы, бляха, робіце? Так, мала нам і так таго, што ёсць, так вы яшчэ даліваеце масла, алей у агонь, так? Так яно сапраўды і спрацавала, бо фактычна і адзін, і другі выпадак, і трэці — гэта парушэнне дзейнага польскага заканадаўства. І на гэта пайшла, канешне ж, чаканая, спадзяваная рэакцыя польскай дзяржавы. І ўсе гэтыя выпадкі скончыліся дэпартацыямі гэтых іншаземцаў і забаронай на ўезд на тэрыторыю шэнгенскай зоны, то бок, фактычна амаль што увесь Еўрапейскі Саюз на 5 гадоў. Гэта, здаецца, амаль што максімальны тэрмін, на які можна гэты ўезд забараніць. І тут ужо падключылася трэцяя група. Гэта такія, скажам так, больш нейтральныя польскія каментатары, якія пачалі, скажам так, погляды якіх можна памясціць недзе там у цэнтры, так, ад левацэнтрызма да правацэнтрызма, якія пачалі сварыцца паміж сабой наконт аднаго пытання: ці Польшча як дзяржава не перагібае ўжо ў нейкім моманце. І гэта вельмі добрае пытанне, бо, ведаеце, я разумею і абсалютна падтрымліваю тое, што, слухайце, іншаземцы тут, пакуль не сталіся грамадзянамі, яны так ці інакш госці. І гэта трэба разумець. Я шмат разоў казаў у нашым падкасце, таксама звяртаючыся на нашых гледачоў-глядачак, што, калі ласка, інтэгруйцеся в гэтай краіны і паважайце гэтую краіну. Паважайце законы гэтай краіны. Не давайце повадаў розным, скажем так, моцна правым палітычным сілам выкарыстоўваць свае дзеянні як палітычнае паліва. Не трэба так рабіць, бо гэтым, перш за ўсё, людзі шкодзяць сваім жа землякам, якія тут жывуць.
вось падаграюцца вось гэтыя розныя чарговыя хвалі ненавісці. Ну, вось і гэта факт. Дзяржава мае права абараняцца перад гэтым. Але паўстае іншае пытанне. Што мяне хвалюе і турбуе тое, што дзяржаўныя інстытуты, ось як інстытут прэм'ер-міністра, урадавых міністраў і гэтак далей, пачынаюць гуляцца гэтай тэмай як такой цікавосткай для такога плебсу, так, што вось Мгм. глядзіце, мы тут вось зараз тут усіх гэтых іншаземцаў загонім пад венік, ось і будуць сядзець і нават піскнуць сабе не дазволяць. Мгм. Гэта па-першае. Па-другое, вельмі відавочна астаўся вось гэты элемент ручнога кіравання. Што вось паліцыя аштрафавала там вось кагосьці, так, але справа перастала быць проста паліцыйнай, сталася справай медыяльнай, бо паляцела ў інтэрнэт, пачала абмяркоўвацца ў тым жа твітара, напрыклад, так, пайшла хваля абурэння, і тут уваходзіць добры цар і кажа, вось гэтага пакараць. Ось тут вось атрубіць голову, тут яшчэ нешта, ось і гэтак далей. Ось мне гэта вельмі не падабаецца, бо гэта вельмі моцна нагадвае, мы ведаем, што гэта вельмі моцна нагадвае, скажем так. Мы гэта ў сваёй нацыянальнай гісторыі бачылі неаднакратна, і такія вось элементы ручнога кіравання яны вельмі нагадваюць вось такі усходні дэспатізм. Мгм. Ось, дзе нейкі там глава там дзяржавы, міністэрства і гэтак далей вось выходзіць перад камерамі і кажа, што вось я там прыняў рашэнне, што вось, скажем так, тут пакараем, скажем так, яшчэ мацней. Ось, гэта па-першае. І па-другое, што на што вось я хацеў бы яшчэ моцна звярнуць увагу, што так, краіна можа і павінна бараніць сваіх грамадзян ад розных людзей, які могуць ствараць для гэтых грамадзян праблему. Гэта, ну, скажем так, абсалютна нармальна. Адзінае што, апошнім часам з боку менавіта дзяржавы амаль што ўвогуле знік пазітыўны наратыў. Мгм. Застаўся толькі наратыў негатыўны. Дзяржава выкарыстоўвае толькі негатыўныя пасылы, вось, калі гаворка ідзе ўвогуле пра нейкіх там мігрантаў. З боку дзяржавы мы амаль што ўвогуле не чуем пра тое, што, слухайце, так, вось ёсць такія вось чорныя оўцы, так, якія ствараюць нейкія праблемы і, адпаведна, былі пакараныя. Але ёсць вось велізарнейшая маса людзей, якіх у сотні, дзесяткі разоў больш, так, і вось яны таксама ствараюць нешта добрае для нашай краіны, дапамагаюць вось нам там, не ведаю, там затыкаць тыя ж там прафесійныя дзіры, так, вось, прыязджаюць тут, працуюць, плацяць складкі, падаткі і гэтак далей, і ўдзельнічаюць у развіцці гэтай краіны. Застаўся толькі негатыў. Дзяржава гуляецца толькі на негатыве. І гэта вельмі дрэнна, бо гэта таксама адбіваецца і коты для ўсіх. Пры гэтым не толькі для мігрантаў, а і для самой дзяржавы. Згодны. Давай на гэтых нотах, не ведаю, а яны не тое, каб пазітыўныя, хутчэй даюць надзею вось гэтую, рэштку надзеі на тое, што можна нешта змяніць, як казаў Анджэй Дуда. Вось, добра, гэта быў чарговы выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». І я думаю, што можна пачынаць казаць, што хутка у канцы жніўня будзе другі дзень народзінаў падкаста. Таму, калі ласка, калі вы жывіце ў Варшаве, рыхтуйцеся, будзе жывая сустрэча, прыходзьце. Пакуль не анансуем прям усе падрабязнасці, але трымайце ў галаве. Да сустрэчы. Так, сябры, абавязкова сабе вось ужо можаце там недзе там паставіць вось маячок вось у календарыку. Так, гэта будзе напрыканцы жніўня, на самым канцы жніўня. Вось гэта будзе другая гадавіна. У мінулым годзе вас было вельмі шмат на нашым дне народзінаў. Вось гэта была проста цудоўнейшая сустрэча. Вось спадзяемся, што таксама зберацца шмат людзей, таму, калі ласка, прыходзьце, абавязкова стаўце сабе памяшайце сабе ўжо ў планах. Вось і што яшчэ важна, калі ласка,
Працягвайце падтрымліваць нас, пішыце каментары пад нашымі відэа. Гэта дапамагае алгарытмам Ютуба раскручваць, прасоўваць наш контент. Вось таксама карыстайцеся магчымасцю, падтрымлівайце нас на Buy кофе ці Patreon. Наш падкаст усё яшчэ ствараецца дзякуючы краудфандынгу, вось перадусім. Ось, і мы будзем вельмі удзячны кожнай і кожнаму з вас, хто далучыцца да сям'і патронаў, зробленага ў Польшчы. І да сустрэчы.